Часам рамантычныя стасункі гэта не пра каханне і радасць ад жыцця, а пра элементарнае выжыванне. Зараз часы неспакойныя, войны, хвалі эміграцыі, эканамічныя крызісы. У тых жа 20 і 22 было вельмі шмат выпадкаў, калі людзі ішлі ў шлюб, бо гэта быў ледзь не адзіны шлях застацца разам і выехаць у бяспечнае месца. Сярод маіх знаёмых гэта былі неэфектыўныя шлюбы. Але ў некаторых сітуацыях для мяне было відавочна, што калі б не гэтыя абставіны, гэтыя людзі ніколі бы не ажаніліся адзін з адным. І самае балючае было тое, што да іх гэтае разуменне прыходзіла ўжо пасля, у чужой краіне, без блізкіх і сяброў і без нармальнай магчымасці развесціся. Шлюб, які мусіў нібыта ратаваць, ператвараўся ў форму няволі. У такой сітуацыі стасункі часта выглядаюць як форма эканамічнага партнёрства. Аднак, давайце будзем шчырымі, апорай можа быць не толькі другая палавінка. Бытавыя цяжкасці можна падзяляць з сябрамі, сваякамі ці нават калегамі. Магчыма, калі не ўспрымаць патэнцыйнага партнёра як мінімальны пакет бяспекі, то і патрэба ў такіх адносінах проста знікне.